А мне ісці? Ну, ідзі. Ідзі, толькі стань так, каб цябе было добра бачна з любога акенца. Ага, я пойду. А я пагляджу, як Цёма сваё месца заняў. Ага, ось так няхай і стаіць. Прывітанне, сябры, і са святам. Добрый вечер, і вас, феечка, са святам. Дякую. А вы бачылі, які ў нас снегавік у двары? Бачыла, вельмі прыгожы. Толькі дзе ты столькі снегу набраў на такога снегавічка? А для майго снегавічка і не трэба снегу. Як так? О, можа, ты мою чароўную палачку ўзяў і начараваў снегавіка? Што вы, феечка? Вашу чароўную палачку я без дазвола не бяру. Я ж абяцаў. Тады як снегавічок у двары з'явіўся? Ну гэта спецыяльны снегавічок, які не растане да вясны. Падзяліся сакрэтам, што за ён? Не, я не буду сакрэт адкрываць, а то я ўсе такіх снегавічкоў зробяць. Вы што-небудзь разумееце? Я пакуль што не. Лапочка, я зусім змерз. Можешь дать мне замест ведра теплую шапку? Ніякіх шапок! Снегавік павінен быць з вядром на галаве. Ой, зразумел. Ну, побягу ізноў на вуліцу. Топа, а нешта твой снегавік нашага Цёму нагадвае. Ну, на самой справе гэта ён і ёсць. Цёма, мерзне на вуліцы? Трэба бегчы яго ратаваць. Не, стойце, феечка, стойце. Але ён мерзне. Ён не Цёма, ён снегавік. І да Новага года будзе стаяць у двары. Што ты, мне трэба да Цёмы, ён можа захварэць. Я не дазваляю вам, феечка. Цёму з двара забіраць нехай стаіць, ён снегавік. Ой, Што з вами? ой, Цёма, бедненькі, вядзі яго хутчэй сюды. Ну, добра, прывяду яго. Цёмачка, бедненькі, ён жа можа захварэць. Давай. Всё, прывёў. Але ў двары зараз няма снегавіка, і двор зусім не святочным выглядае. Цёмачка, ну як ты? Холодно, але я трымаюся, я ж снегавік. Ведаеш што, снегавічок, да самага Новага года ты будзеш тут стаяць. Але ж я топу абяцаў. Зараз снег не вельмі прыгодны для лепкі. І я ўжо сяброў паклікаў майго снегавіка глядзець, а снегавіка няма. Цёмачка, гавары, дзе баліць? Да нідзе. Не хвалюйцеся вы так, феечка. Я проста змерз. Гэта ж трэба было дадумацца, на мароз без шапкі паставіць. Тупа. Я яму прапанаваў, ён згадзіўся. Зато ні ў каго снегавічкоў не будзе, а ў нас самы прыхважы. Ой, ён яшчэ і спяваць можа, і танчыць, і нават карагоды вадзіць. Не пужайце мяне больш, хай хараводы ў пакоі водзяць. А хіба снегавікі ў пакоі могуць быць? Ну, вядома, могуць. Наш снегавічок не растане, ён можа і танчыць, і вершы чытаць. І нават морквай перакусіць у цёплым месцы прыемна. Не, толькі не морквай. Я табе цукерку лепш прынясу, а свой нос не еш. Добра, нясі цукерку і запрашай сяброў у наш пакой. Хутка сапраўднае прадстаўленне пачнём. Ой, і мяне на прадстаўленне запрасіце. Я вельмі не хачу патанчыць са снегавічком. Ну, добра, рыхтуйцеся. Зараз жа аб'явім пачатак свята. Як зараз? А ці не позна? Час мультфільм глядзець. Ну тады заўтра раніцай сяброў да нас паклічу. Вось і добра, а зараз уладкоўвайцеся, будзем мультфільм глядзець. Ай, ну а зараз усім дзеткам час чысціць зубкі і класціся спаць. А снегавічкам? Абавязкова трэба добра адпачыць, каб заўтра ўвесь дзень гуляць. Тады я пабег. Казачных усім сноў. І добрай ночы. Теплый день отплывает.
плюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.